Тры галоўныя прычыны, чаму Рафал Часкоўскі прайграў прэзідэнцкія выбары. Першае. Вельмі нізкая падтрымка ўраду Дональда Туска. Кааліцыйны ўрад, якім кіруе Дональд Туск, нават не спрабаваў выканаць вялікую колькасць абяцанняў, якія былі дадзены выбаршчыкам у 23 годзе. У выніку гэта моцна цягнула ўніз падтрымку Рафала Часкоўскага. Па-другое, падчас выбарчай кампаніі Рафал Часкоўскі зрабіў даволі выразны праваразварот, каб шукаць дадатковыя галасы сярод выбаршчыкаў Славаміра Мэнсана. Пры гэтым Рафал Часкоўскі амаль што ўвогуле не звяртаўся да выбаршчыкаў з левымі поглядамі, сярод якіх ён звычайна папулярны. І ў выніку вялікая колькасць з іх проста не прыйшла на выбары. І па-трэцяе, слабая і невыразная кампанія. Штаб Рафала Часкоўскага быў перакананы, што ён з'яўляецца абсалютным фаварытам гэтай кампаніі. Яны былі ўпэўненыя, што ён па інерцыі даедзе да другога тура выбараў і пераможа. Пры гэтым ёсць такое адчуванне, што на патрэбу весці кампанію і ў інтэрнэце яны ўвогуле не звярталі ўвагу. А як па-вашаму, якія яшчэ былі прычыны паразы Рафала Часкоўскага? Пішыце ў каментарах.